Усіх вітаю. Мяне звуть Ваня. Там Анька, Юрка, Йосика і танки. А куди ми такі пригожі йдемо? Ну, ми завжди пригожі, коли що. Але сьогодні особливо. А йдемо ми сьогодні на один з трьох найбуйніших історичних традиційних фестивалів Японії Тензін Мацури у городі Осака. Что такое Мацури и с чем его едут, я рассказывал подробязно год тому у видео про свято Гион Мацури у Киото. Коли не глядели, поглядите. Худшей машина нас чакае. Атрымался вельмі цікава. А мы идем глядеть Тензин. Сегодня вас напруживать фактами амаль не буду. Ну, на самом деле, я сам не шмат информации знайшов в интернете. Ведаю, что был такой мужик, ученый, політичний діяч, поэт Сугавара. Після його смерті його стали лічити ці то святим, ці то божеством. І дали ім'я Тензін. Побудували ось гэта синтейское святилище Тенмангу у центрі Осацы і почали проводить фестиваль Тензін Мацури. А уже это больше за 1000 годов. У асноўным удзельнічаюць мужчыны. Але я чытаў аб'яву на сайце свяцілішча, дзе заклікалі жанчын, у першую чаргу незамужніх дзяўчын для ўдзелу ў такой жаночай камандзе. Але для гэтага кожны павінны заплаціць 10 000 йен. Гэта прыкладна $70. Ці мужчыны таксама плацяць, ці гэта такі японскі шавінізм, не ведаю. Фестываль праводзіцца на працягу некалькіх дзён. Гэта апошні, самы галоўны. 3 асноўныя часткі праграмы. Першая з іх – пешы парад. Такія парады – аснова японскіх традыцыйных фестываляў. Тензін Мацури – адзін з самых масавых. Абяцалі 3000 чалавек. Маршрут не вельмі доўгі, некалькі кварталаў, але так як людзей шмат, парад працягваецца 2,5 гадзіны. Мы выпадкова прыйшлі да апошніх метраў параду, дзе танцаў і песен ужо не было. Хтосьці ішоў на расслабоне, а хтосьці ўвогуле расходзіўся. Але штосьці мы ўсё ж такі пабачылі. Людзі ў сінтаійскім адзенні праходзілі з мікосі, пераноснымі паланкінамі. Сярод удзельнікаў былі нават і замежнікі. А вось навошта тут бык, незразумела. Я ведаў, што гэты фестываль вельмі папулярны, масавы, але я спадзяваўся, што людзей будзе не так шмат. Сёння пачынаецца ў Осацы турнір міжсезонны, футбольны, з удзелам мясцовага клубу, французскага ПСЖ, італьянскага Мілану, не Мілану, Інтеру, і арабскага клубу, дзе Крыштыяну гуляе. Так вось сёння матч праз некалькі гадзін, матч ПСЖ супраць Роналду. І я спадзяваўся, што весь горад туды і пойдзе. Не ўвесь горад.
Видите, якая Анька у нас прыгажуня сегодня. Хвалявалася, что будет адзіная у Юкаце. Довелся ехать прикладно годину, ну не годину, полгодины на цягніках. И насамрэч она была адзіная там. И такая: папа, як не соромно. Я кажу: зараз приедем, ты побачишь. Папа, я кажу, что? Мне соромно, я тут адзіная. Я кажу: зараз приедем. Папа, я говорю, что, соромно? Соромно. Ну, а потом вышли з метро, и тут просто полова людей, и шмат замежников так само. Так что все нормально, так, Анька? Да. Ну вот, бачишь. А купили перед самым выходом? Перед самым выходом купили эту Юкату. Ну, мы завсёды в апошні момент проверяем, як мы падрыхтаваліся. И оказалось, что я ем, ну, одень такой на кшталт Юркиной пижамы. И нема, что мы ее уже, что мы ее уже отдали комусь. Ну и вот довелось ехать куплять. Так, и обуток так само купили. Ну, купить шмат розуму не треба, а ось апрануць усё гэта. О! Там читал некие подсказки. Ну, я неяк замотал. По-моему, нормально. Так, Анька? Да. Есть это наши. Есть это наши, кажу. Фу. Давай. Анька, не хапала им, конечно, тебя. Ты была натуральной зоркой у всех параду. Юрка, это не карате, это танцы. Амаль пропустили первую частку парада. Главное, что поспели на другую. Пеший парад становится водным. Ну, ходите сюда. Только не биться, только не биться. Так вот, люди, музыкальные инструменты, некие религийные речи переносятся на лодки. Ну, кажут, что лодки, на самом деле, это катер. Так само вельми массово кажут, что лодок будет 100. Я налічу тільки 4 поколь. Просто уже спозднился. Уже становится довольно темно, тому будет подсветка некая, факелы. А самое главное, ну, потом покажу. Назирать за мерапрыемствам можна вольна, як тут, а можна і за грошы, як тут. За 30 тысяч йен, ці 210 доляраў, вас пасадзяць на катер, накормяць, яшчэ і традыцыйнае штосьці пакажуць. Я все бачу, Гареза. Мацуры бываюць не толькі ў буйных гарадах, але і ў маленькіх мястэчках і нават вёсках. Асабліва летам іх вельмі шмат. Я вось амаль кожны тыдзень натыкаюся на нейкае лакальнае свята.
Таму усім шчыра раю, калі вы будете ў Японіі, гугліце нейкія мацуры ў вашым рэгіёне. І, так скажем, просвятленне духовное, ну і атрымаеце пазітыўныя эмоцыі. Безумоўна. Адзінае, што мне незручна, што вось такіх сталоў зусім няшмат. В прынцыпе, гэта першыя, якія тут заўважыў. А так трэба есці стоячы ці ідучы. Ну ці вось яшчэ варыянт сидячы на дарозе. Апошняя частка фестываля павінен быць феерверк. Вельмі доўгі, там больш гадзіны, амаль 1,5 гадзіны. Але мы яго чулі, але не бачылі. Пры тым, што гэта вось месца, тут самы асноўны натоўп людзей, сама больш людзей. І адсюль нельга пабачыць феерверк. А для каго тады яго тут робіць, я не разумею. Таму мы знайшлі на мапе прыкладныя месцы, дзе можна яго пабачыць, ідзем, але так настраиваемся, што можа і не паспеем, бо даводится ісці праць зноў жа гэтыя вуліцы з ежай, людзей вельмі шмат. Вось там яшчэ вуліца, карацей, сёння ежы абажрацца можна. Потым мне растлумачылі, што феерверк у першую чаргу для тых, хто на вадзе. Зверху гэта выглядае вельмі прыгожа. А вось простым смяротным бачыць такое не абавязкова. Мы блукалі сярод нейкіх гаражоў, глядзелі паміж дамоў, нават у адлюстраванне. У канцы мы знайшлі добрае месца, але сам феерверк быў не лепш беларускіх дваравых салютаў. Толькі мы пачалі вяртацца назад, пачалося самае цікавае. Все, едем додому, все стаміліся, абрубіліся. Калі вам спадабалася гэта відэо, ставьте вялікі палец вверх, пишите комменты, подписывайтесь и бейте в звон. Вялікі дзякуй вам за ваши донаты. Ну а пакуль.